Дзень добры, панове! Вёска Костяневичи, Вилейский район, Минская область, Республика Беларусь. Калісьці вось тут, на гэтым самым месцы, дзе стаіць вёска Костяневича, рос вялізны дзікі лес, непралазны, гушча такая была. Людзі нават у яго баяліся хадзіць, казалі, што гэты лес нейкі зачараваны. І раптам пайшла такая чутка сярод людзей, што ў лесе з'явіўся чалавек, смелы, нікога не баіцца, сячэ лес, робіць ляда і будуе там сярод лесу сабе хатку. Ну, пабудаваў хатку і жыве там. Людзі баяцца ўсё роўна, думаюць, можа, чараўнік які, знахар, хто ж яго ведае. Ну, але гэты чалавек сам да людзей пачаў хадзіць, ну і прыйдзе і параду нейкую слушную дасць, і дапаможа каму, дужы такі ён быў, ну, але быў он такі кастлявы, дык людзі пачалі на яго казаць кастлявы, Костян. Ну, але он ні на кого не крыўдзіўся, ну, кажуць, Костян, дык Костян. І людзі пачалі так хадзіць у гэты лес, да яго ў госці, а пасля пачалі сяліцца вакол гэтай хаткі Костяна. А калі ўзнікла вёсачка, тае такі пачалі называць Костянова, а пазней Костяневичы. Так гэта, панове, было ці не, Бог яго ведае. І калі гэта было, але вось дакладна вядома тое, што вось гэтая вёска Костяневичы упершыню ў старажытных кнігах узгадваецца ў 15 стагоддзі. Або ж дакладна у 1472 годзе. І на той час гэта быў маёнтак пана Міхала Данюшавіча. Міхал Данюшавіч гэта быў, ён быў служэбнікам. А служэбнікамі у Вялікім княстве літоўскіх называлі служэбных асоб дзяржаўнага ці прыватнаўласніцкага кіравання. І служэбнікам маглі абраць любога, ад селяніна да шляхціча. Вось, напрыклад, у караля Жыгімонта Аўгуста было аж 118 служэбнікаў. Ну і, канешне, у караля ўсе служэбнікі былі са шляхты. Ну, а чым займаліся служэбнікі? Ну, шмат чым займаліся, амаль усім. Ну, былі яны і пісарамі, і даніну збіралі, выконвалі прыгавор суда, а яшчэ яны сачылі, як ідзе, напрыклад, рамонт дарогі, замкаў. Ну, і калі было што не так, то альбо самі прымалі нейкія меры, ну, а ў некаторых выпадках дакладвалі свайму начальству. Вось такім чалавекам, служэбнікам і быў першы вядомы уладар вось гэтай вёскі Костяневичы. А служэбнікам ён быў не абы ў каго, а у віленска кашталяна Войцеха Маневідавіча, які, дарэчы, яшчэ і з'яўляўся наваградскім ваяводаю. Ну, мусіць, Войцех Маневідавіч за добрую, хорошую службу Костяневичы і падараваў Міхалу Данюшавічу. Ну, а колькі тут жылі продкі Данюшавіча ўжо, я аб гэтым нічога не ведаю. А вось дакладна вядома тое, што ўжо ў 17 стагоддзі гэта было мястэчка, цэнтр маёнтка, да якога належала аж 4 вёскі, а ўладарылі тут паны ляскоўскія. І вось у 1652 годзе тагачасны уладар вось Костяневич Павел Ляскоўскі чамусьці ўзяў і Костяневичы перапісаў Віленскаму калегіуму езуітаў. Чаму гэта зрабіў ён? Невядома. Ну, можа, ён быў чалавек вельмі набажны, і таму і аддаў Костяневичы манахам, езуітам, ну, для іхніх богаўгодных спраў. Але вось расказваюць яшчэ, што манахі-езуіты, яны любілі як бы даваць грошы пад працэнты. Ну, не было ў каго са шляхты грошы, ну, ішлі да манахаў-езуітаў і пазычалі ў іх пад працэнты. Ну, і калі не было як аддаць, а час уже прыйшоў, то езуіты казалі, што ну, не хвалюйся, што ў цябе няма грошай, зато ў цябе ёсць нядрэннае мястэчка. Ты можаш нам аддаць мястэчка, і ты нам больш нічога не вінен. Ну, як яно на самай справе там было, Бог яго ведае. Але манахам-езуітам тут вельмі спадабалася. І праз 10 гадоў яны вось тут, у вёсцы, будуюць першы парафіяльны касцёл. І асвечваюць яго ў гонар свайго заснавальніка Ігнація Лайолы.
той драўляны касцёл езуітаў прастаяў тут аж 100 гадоў. А вось праз 100 год, у 1763 годзе, пад кіраўніцтвам тагачаснага пробашча езуіта Феліцыяна Сулістроўскага, пры дапамозе, конечно ж, парафіян і шляхціча Міхала Відмонта, стары касцёл быў разабраны, а на яго месцы пабудаваны новы, каменны, у стылі позняга барока. І вось асвяцілі яго ў гонар беззаганнага пачацця Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Касцёл трымаўся вельмі прыгожы. І вось ён аб'яднаў, дарэчы, гэты касцёл аж 12 пакаленняў прыхажан. І нягледзячы ні на розныя войны, ні на рэвалюцыі, ні на пажары, ён выстаяў і дзейнічае па сённяшні дзень і радуе вока і сэрца. Ad sacrum et immortale mysterium et libamen hager duum cum timore et fide acetamus maribus monedis editensiemus communicemus quoniam agnus Dei propternos Patris sacrificium propositum est. А вось гэтая брама разам з агароджаю тут была пабудавана напрыканцы 19 стагоддзя, у тагачасным стылі, з цэглы і камню. А будавалі яе, думаю, таксама, мясцовыя жыхары, таму што яны дбалі пра прыгажосць і ахову свайго храма. Дарэчы, напрыканцы 19 стагоддзя тады Касцянеўская парафія налічвала аж 5000 чалавек. Праз 10 гадоў пасля таго, як касцёл Касцяневічскі быў пабудаваны, езуіты спынілі сваю дзейнасць. І Касцяневічы былі перададзены жмуцкаму біскупу Александру Гарайну. А сам касцёл быў перададзены беламу духавенству. На той час вось тут у Касцяневічах было ўсяго толькі 15 двароў, у якіх жыло 66 чалавек. А вось побач з Касцяневічамі, вось тут, на гэтым месцы, дзе зараз знаходзіцца мясцовая больніца, быў маёнтак шляхціча Відмонта. А вось гэтая мясціна называецца Заблошчына. І вось тут, у Заблошчыне, у маёнтку пана Відмонта, у 1794 годзе у сям'і Александра Ходзькі, у сям'і Антонія Ходзькі і Кацярыны Відман нарадзіўся сынок, які стаў класікам польскай літаратуры, а звалі яго Ігнацій Ходзька. Гістарычная даведка. Ігнат Ходзька нарадзіўся 29 верасня 1794 года у вёсцы Заблошчына. Скончыў Віленскі універсітэт са ступенню кандыдата філасофіі. У 1814 годзе член таварыства шубраўцаў у Вільні і масонскай ложы у Мінску. З 1855 года член Віленскай археалагічнай камісіі. Пісаў на польскай мове. У ранніх апавяданнях выявіў крытычныя адносіны да існуючых парадкаў. Пазней перайшоў на кансерватыўныя пазіцыі. Пісаў вершы, а таксама аўтар літоўскіх малюнкаў, мемуараў скарбніка, літоўскіх паданняў, у якіх апісаў беларускія мясціны, жыццё і побыт беларускага насельніцтва. У сваёй творчасці выкарыстоўваў беларускія паданні, песні, жарты, анекдоты. Падтрымліваў сувязі з Аўстафіем Тышкевічам, Уладзіславам Сыракомляй, Юзефам Крашэўскім, Адамам Кіркорам. Пражыў 67 гадоў. Памёр 1 жніўня 1861 года. Вось тут у Заблошчына, у маёнтку свайго дзеда і правёў свае дзіцячыя гады Ігнацій
Ходька. Вось тут на полі яны, мусіць, там з вясковымі хлапчукамі бегалі за матылькамі, гулялі тут у снежкі, ляпілі снежную бабу. І вось калі Ігнат Ходька вырас, то ён свае дзіцячыя ўражанні апісаў у творы, які так і назваў «Дамок майго дзядулькі». І вось у гэтым творы ёсць і словы пра гэты вось камень, дзе ён піша: «Самае галоўнае – гэта камень, на які мы праседжвалі гадзінамі і цешыліся вечерняю прохолодою». Вясновы дзень быў радасцю даўгі, ды скарацеў, зрабіўшыся зімовым. Цяпер даўжэй ноч маёй тугі, яна не падуладная замова. Я разумею, ноча мне яна не паспрыяе, не паспагадае. Калі Ігнату споўнілася 9 гадоў, то яго аддалі вучыцца ў барунскую школу для дзетак шляхты. Ну, бацькі ўсё рабілі дзеля таго, каб іхні сын атрымаў добрую адукацыю, але вось яны заўчасна памёрлі, і Ігнат Ходька ў маладым узросце застаўся сіратою. І апекунства над ім узяў ягоны родны дзядзька Ян Ходька. Ян Ходька, дарэчы, быў уже на той час такі, ну, даволі вядомы грамадскі дзеяч, ён быў пісьменнік, які падпісваўся пад сваімі творамі Ян са Свіслачы. І вось дзядзька і пачаў дапамагаць у жыцці свайму пляменніку. Дзякуючы дзядзьку Мінску ён стаў членам масонскай ложы «Паўночная паходня». Пасля ён паехаў у Варшаву, дзе пачаў рабіць свае першыя літаратурныя спробы, але вось вясковыя справы, ну, хатнія, як кажуць, загадалі ехаць дадому. І вось Ігнат Ходька з Варшавы паехаў у свой бацькоўскі маёнтак Дзевятні. Ну і там пачаў займацца гаспадаркаю. Ён быў крышку расчараваны спачатку, нават у лісце да свайго сябра пісаў, што асеў на вёсцы, вольны, свабодны і незалежны. Займаюць гаспадаркаю, хаця вось больш цягне да паэзіі, чым да плуга. Але ў хуткім часе, дзякуючы Ігнату Ходьку, гэта беларуская вёсачка Дзевятні стала знакамітай вёскай. Туды пачалі прыязджаць паэты, пісьменнікі, мастакі. Ну, пачалі туды злятацца, як гэтыя пчолкі на мёд. Хрысцілі, дарэчы, будучага класіка у Касцяневічскім касцёле, аб чым захаваўся і запіс у метрычнай кнізе. Ну, нарадзіўся, конечно, вельмі цяжкі час для Беларусі. Нарадзіўся якраз падчас паўстання Тадзеўша Касцюшкі. І думаю, што і ягоны бацька, і ягоны дзед бралі удзел у гэтым паўстанні, таму што толькі чалавек чорствы, чалавек бессардэчны мог сядзець у хаце на печы, калі ішла барацьба за незалежнасць краіны. І ось не сядзеў у хаце і тагачасны гаспадар гэтага мястэчка Ян Гарайна. Ён прымаў актыўны ўдзел у паўстанні Тадзеўша Касцюшкі. І вось пасля паразы паўстання Касцяневічы ў яго адабралі і перадалі чалавеку, ну, мусіць, судзячы па прозвішчу, не з гэтых мясцін, гэта брыгадзіру Петру Бардакову. Жыў тут у Касцяневіча гэты Пётр Бардакоў, ці не жыў, я вось не ведаю, панства. Ну, кажа, што ён сюды прыязджаў такі наездамі, так прыедзе, паглядзець, ды назад адсюль з'язджае. Ну, канешне, его цягнула больш у горад. Там все-таки карты, там рэстарацыя. А тут вось, ну, з весялітельных устаноў, тут адна такі карчомка была, і ўсё. Ды ў той, кажуць, нешта хлопцы суседняй вёскі перад калядамі там біцца пачалі. Ды кажуць, Васілю Анелінаму яку рэзалі, дак ён сторч галавою у акно вылецеў, а пад акном якраз стаяла падвода коней, запрыжаных з возам сена. Дык ён гэтым коням ды пад ногі ўпаў. Ногі коні перапужаліся, пабеглі, і воз гэты пераехаў Петра аж 2 коламі, кажуць. А ён устаў такі, галавой так памахаў, ды і пайшоў хоць бы што. От здаровы народ, колись бы, я вам скажу. А ў карчме, кажу, дык яшчэ месяц в акно не зашклёнае было. Дык вось у такое надвор'е, як сёння, дык, кажуць, над татамі і так холадна было.